Вітаю вас. І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме Акунемся ў атмасферу першых маладзёжных дельфійскіх гульняў дзяржаў-удзельніц шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, што прайшлі ў Бішкеку. павіншуем з юбілеем старшыню Беларускага саюза кампазітараў Алену Атрашкевіч. Узгадаем спектаклі, што прайшлі ў межах 19-га міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт». Пазнаёмімся з удзельнікамі міжнароднага дзіцячага тэатральнага форуму «Крокі». Убачым мюзікл «Аліса офлайн» і «Пунцовая кветачка» на прасторах велікоднага праваслаўнага фестывалю «Радасць». Пагутарым з Аленай Кузнецовай, прадстаўніцай Беларусі на міжнародным конкурсе выканаўцаў эстраднай песні юбілейнага славянскага базару ў Віцебску. Пачуем сувязь музыкі са спевам птушак на канцэрце капэлы Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі у дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Свята інструмента, які ўмее размаўляць на мове пачуццяў. Сёння ва ўсім свеце адзначаюць міжнародны дзень фартэпіяна. Сімвал натхнення для музыкантаў і слухачоў. Пачынаючы з 2015 года яго святкуюць у 88-й дзень ад пачатку года па колькасці клавіш на інструменце. Штогод да свята далучаецца ўсё больш піяністаў, кампазітараў, выканаўцаў і, безумоўна, слухачоў. А ў культурных установах ладзяцца тэматычныя мерапрыемствы і канцэрты. Так, з 1 па 10 красавіка ў Мінску пройдзе міжнародны конкурс піяністаў «Мінск-2026». Сёлета аднаму з прэстыжных міжнародных творчых спаборніцтваў у сферы акадэмічнага музычнага мастацтва спаўняецца 30 гадоў. У ім прымаюць удзел выканаўцы ва ўзросце ад 16 да 30 гадоў. Сёлета на адрас арганізатараў паступіла 104 заяўкі з 9 краін. Пляцоўкай правядзення конкурсу стане Беларуская дзяржаўная філармонія. Хорошие традиции, хорошие выступали всегда пианисты из разных учреждений образования России, Белоруссии, Китая, других стран. И я думаю, что этот конкурс ни в чем не уступит предыдущим. А на гэтым тыдні ў Беларускай дзяржаўнай філармоніі свой юбілей адзначыў фальклорны ансамбль «Дударыкі» Мінскай гімназіі нумар 14. З нагоды 55-годдзя заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Дмітрая Ровенскага прадставіў канцэрт «Зайграй жа мне дударочку». Дударыкі адметныя тым, што выконваюць народную музыку і працуюць толькі з жывым гукам. Вот нумары, так сказать, самые лепшие, якія былі за 55 гадоў. Выбирали самые такое с каждого поколения, такие, которые подобаются публицы. Віншаванне з юбілеем сёння прымае музыкант, кампазітар, старшыня Беларускага саюза кампазітараў Алена Атрашкевіч. Яе творчая лабараторыя – гэта ў першую чаргу вакальная і харавая музыка, хаця творчая спадчына адзначана таксама і многімі інструментальнымі жанрамі. Асабліва плённа Алена Атрашкевіч працуе ў сферы музыкі для дзяцей. Яе ўнікальны стыль і глыбокія музычныя ідэі робяць кожную кампазіцыю непаўторнай і запамінальнай. Якім унутраным багажом і асабістымі якасцямі павінен валодаць будучы кампазітар? Ці часта айчынныя выканаўцы звяртаюцца да музыкі беларускіх аўтараў, а таксама пра канцэрты і праекты, якімі будзе адзначаны юбілейны для Алены Викторовны год у наступнай размове. Елена Викторовна, примите поздравления с юбилеем. Спасибо. А как определяется тот момент, когда человек занимается музыкой, когда он понимает, что это часть его жизни, но делает выбор в пользу не исполнительского мастерства, а вот именно для рождения, для написания музыки? Это, как правило, подсказывают те педагоги, которые ведут, которые есть рядом, которые, вот, может быть, в твоем, скажем так, музыкальном общем таланте рассмотрели именно вот эту предрасположенность к тому, что ты можешь создавать музыку. У меня это произошло в 11 лет, и мой великий учитель Ким Дмитриевич Тесаков когда-то в 11 лет именно и рассмотрел мой этот талант. И то в 11 лет я еще предполагала, что, может быть, я буду архитектором. Занятие композицией – это примерно все та же архитектура. Это занятие вот строительства. Ты создаешь, а потом видишь результат. А написание музыки – это вот как-то долг перед этим видом искусства? Это работа или это все-таки отдых какой-то души? Вы знаете, это жизненное состояние, жизненная необходимость.
и большое счастье. А для профессиональных композиторов это еще и обязанность, потому что, к счастью, бывает так, что твою музыку ждут, и ее ждут, допустим, завтра. Она нужна для того, чтобы успеть ее разучить, успеть ее адаптировать, интерпретировать и так далее. Вы говорили о том, что вы счастливый автор, потому что не пишете в стол, а что эти произведения звучат. Да, так и есть. У меня есть мои исполнители. К счастью, это не только мои исполнители, это те исполнители, которые любят хорошую белорусскую музыку. И я всегда, кстати, счастлива, когда звучу в концерте не только я. А в первую очередь звучат мои коллеги. Я радуюсь, когда звучат их премьеры. Но в то же время я как раз-таки тот счастливый автор, который имеет своих исполнителей. У меня есть даже мой лист ожидания того, что я должна написать, потому что, знаете, как есть такая фраза: если звезды зажигаются, значит, это кому-нибудь нужно. Если произведения рождаются, часто это кому-то нужно. Вы и инициатор некоторых форумов, конкурсов. Например, мне кажется, что какое-то особое отношение у вас будет к конкурсу, который вы возглавляете жюри с 2019 года. Конкурс инвалидов имени Игоря Лученка. Вы знаете, да, это тоже особая история. Это конкурс, который вошел прочно в мою жизнь, как и многое другое после Игоря Михайловича. Я езжу на этот конкурс, я работаю. Меня он удивительным образом наполняет уважением к тому, что они этим занимаются. Эти люди не жалуются, они делают, а они потрясают своим талантом, потрясают своей жизнестойкостью. Знаю, что также для вас такое свое родное, любимое детище «Молодичок». Конечно. Который недавно завершился. Победителей объявят в рамках фестиваля белорусской песни и поэзии. Да. Как вы наблюдаете его развитие? Довольны ли вы тем, что там происходит? Похвастайтесь. Я знаю, что для вас это особое. Конечно, я довольна этим конкурсом, потому что этот конкурс идет где-то в параллели с тем отделением искусства эстрады пения в Минском государственном колледже искусств, который я возглавляю. И 20 лет одному детищу, 20 лет другому детищу. Как правило, более 60 участников на прекрасной сцене, с прекрасным звуком, с качественным жюри. Сейчас были выявлены победители, и в рамках фестиваля песни и поэзии они будут петь с оркестром имени Михаила Яковлевича Финберга. Да, «Молодичок, запаливая зорки». 21 мая в Белорусской государственной филармонии пройдет ваш творческий вечер. И очень много номеров с участием хоровых коллективов. Да. Этот жанр, конечно же, мне очень близок. Я считаю, что как профессиональный композитор я началась именно с хорового произведения, которое имело такое название «Душа моя». Именно так будет называться этот вечер. Будут участвовать, на мой взгляд, ведущие профессиональные коллективы, которые на сегодняшний день любят мою музыку, популяризируют мою музыку и иной раз будируют меня к тому, чтобы я написала эту музыку. Это первое отделение. А второе отделение будет такой вектор хоровой-симфонический, может быть, я бы так сказала. Что-то услышится впервые, что-то будет неожиданным. Например, сочетание народного голоса, балалайки и симфонического оркестра. Удивительно, да. Еще будут какие-то такие моменты, которые, конечно же, связаны с теми солистами, теми замечательными солистами, которых я люблю. Приходите, будет очень здорово, интересно. Тэатр – гэта свет, у якім немагчымае становіцца магчымым. Тут за адзін вечар можна пражыць цэлы лёс, пачуць цішыню і зразумець тое, што немагчыма растлумачыць словамі. На гэтым культурным тыдні сваё прафесійнае свята адзначылі прыхільнікі мельпамены. Сусветны дзень тэатра. Гэта свята тых, хто выходзіць на сцэну і застаецца за кулісамі, і тых, хто прыходзіць, каб зноў паверыць у сілу мастацтва. У Беларусі працуе 28 прафесійных і больш за 1800 аматарскіх тэатраў. Найстарэйшы існуючы з іх нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. У гэтым годзе ён ладзіць 106-й сезон. Лично я сам прекрасно понимаю, что театральная жизнь – это нечто особенное. Это пережить жизнь в другом формате,
Одно дело, когда ты работаешь просто на другой какой-то работе, там неважно кем, но здесь все по-иному, здесь все по-другому совсем. И ты прекрасно понимаешь, что как бы театральная жизнь — это жизнь по-новому, но в другом формате. У Магілёве на гэтым тыдні развіталіся з 19-м міжнародным маладзёжным тэатральным форумам «Март-Контакт». Па традыцыі фестываль завяршыўся ў Сусветны дзень тэатра. 19-й международный молодежный театральный форум «Март-Контакт» объявляется закрытым! Уладальнікам галоўнага прыза «Залатая маска» стаў калектыў тэатра-студыі «Невялікі драматычны тэатр» Санкт-Петербурга за спектакль «Лада ці радасць». Моладзевае журы назвала лепшай пастаноўку «Хутар» беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек», а пры сімпатыі гледачоў у дамы з сабачкам маскоўскага губернскага тэатра. «Март-Контакт» – гэта не проста фестываль, а прасторы жывога дыялогу. Тут перасякаюцца рэжысёрскія пошукі, акцёрскія школы і культурныя традыцыі. Пра пастаноўкі, што сёння хвалююць гледача, майстар-класы і творчыя сустрэчы 19-го міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму у сюжэце нашага карэспандэнта Лізаветы Лапінай. Існуюць меркаванні, што тэатр – гэта ізаляваны свет, дзе акцёры прымяраюць ролі і завучваюць тэкст. Але тут, на форуме «Март-Контакт», артысты разбураюць усе стэрэатыпы. Гісторыя «Март-Контакта» распачалася з 2006 года. За гэты перыяд беларускаму гледачу было прадстаўлена каля 320 спектакляў, больш чым з 20 краін свету. Каждый год приезжают к нам разные коллективы, и мы формируем программу так, чтобы это было интересно зрителю, чтобы она была разноплановой, разнообразной, разножанровой. И в этом году у нас 17 участников из 3 стран – Беларусь, Казахстан и Россия. Гаспадары форуму калектыў Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра прадставілі прэм'еру мінулага года «Шайка» паводле твора Антона Чэхава. Пастаноўка рэжысёра Камілі Хусаінавай з'яўляецца арыгінальнай і накіравана на паэзію пачуццяў і 5 пудоў любові. Мы каждую часть, каждое действие сделали в определенном жанре, который один в другой перетекает. Мы начинаем в одном, грубо говоря, а заканчиваем спектакль в другом жанре. Рускую класіку прадставіў і Гродзенскі абласны тэатр «Лялек». Пастаноўка рэжысёра Олега Жухшта, якая ўпершыню пабачыла свет у 2010 годзе, гэта спрэчка, творчае спаборніцтва паміж двума стваральнікамі «Пікавай дамы» Александром Пушкиным и Петром Чайковским. Игра и принцип игры, он всегда актуален. Он всегда вызывает интерес, так же, как и у нашего главного героя вызвал неподдельный интерес, который его и погубил. Знаете, во всем виновата «Пиковая дама». Она подарила и жизнь спектаклю, долгую достаточно, и разъезды, и фестивалі і прэміі. Санкт-Петербургскі тэатр юных гледашоў імя Бранцева прапанаваў да прагляду унікальную гісторыю з часоў ленінградскай блакады. Яна разгортваецца ў звычайным заапарку, дзе адважнай самаахвярнай даглядчыцы Еўдакіі Дашынай давялося ратаваць бегемотиху памянушцы Прыгажуня. Сложность в том, как говорить на эту тему. Мы действительно занимались поиском этого языка, и всегда в репетициях это не приходит на раз. Обязательно какие-то ошибки, тупик, возвращение к простому языку от сложного. Многія тэатры не ўпершыню завіталі на форум, але гэты год азначыўся і новымі яго удзельнікамі. Так за маёй спінай праходзіць рэпетыцыя першага на сцэне «Март-Контакта» спектакля школы драматычнага мастацтва «Дядзішкаў сон». Пастаноўка маскоўскага тэатра вылучаецца маштабнасцю дэкаратыўнага афармлення, значным выкарыстаннем эфектаў на экране, перадачай настрою і кульмінацыйных момантаў праз музычнае і гукавое суправаджэнне. Але ж асноўнай у спектаклі выступае сама гісторыя, яе псіхалагізм і асвятленне чалавечых заган праз камедыйную форму. Повесть Федора Михайловича Достоевского называется «Дядюшкин сон». И слово «сон» мне показалось там ключевым. Почему-то он назвал это произведение именно так, именно словом «сон». И вот отталкиваясь от него, мы начали придумывать все остальное, а именно и сценографию спектакля, и костюмы, и вообще все, что происходит. Штогадовы тэатральны фестываль «Март-Контакт», які радуе аматараў мастацтва на працягу тыдня, заўсёды адзначаецца шырокай, насычанай пазаконкурснай праграмай. Так, маскоўскі рэжысёр Глеб Чарапанаў правёў майстар-класс «Тэатр у 21 стагоддзі. Тенденции, выклики, перспективы». Театр вообще уникальное искусство, которое включает в себя все.
все остальные искусства, научно-технические изобретения. Он просто их в себя впитывает, вбирает и ставит себе на службу. И этим он уникален. Акрамя майстар-класа у межах март-кантакта 2026 была арганізавана выстава работ Віктора Альшэўскага і Ганны Паўлавай. Сакавік, жывапіс, графіка, тэатр. Жывапісная і графічная карціны адлюстроўваюць ідэю тэатральнага майстэрства і прадстаўляюць арыгінальныя сцэнічныя формы, ролі, рухі, касцюмы, грым і дэкарацыі. Таксама праграма форуму уключыла тэматычныя круглыя сталы, удзел у якіх прынялі прадстаўнікі экспертнага савета фестывалю. Каждый спектакль – это спектакль, который, наверное, представлен в этой афише. Это очень яркая работа, особенная для каждого театра. И тем более очень сложно оценивать, поскольку у нас спектакли разных видов театра. Это и театр драмы, и театр кукол, и есть пластические, хореографические спектакли. Разам з прафесійным журы у ацэньванні канкурсантаў форуму удзельнічалі і студэнты расійскіх і беларускіх тэатральных факультэтаў, якія ўвайшлі ў склад маладзёжнага журы. Театр – это диалог поколений. И мы, в свою очередь, нашим составом, во-первых, у нас прекрасная команда. Я приезжаю на фестиваль уже второй раз, в прошлом году тоже был, и очень радостно, какая в Беларуси, я сам из России, квалифицированная профессиональная критика. 8 дзён, праведзеных у магілёўскім драмтэатры, тэатры лялек і філармоніі, азначыліся разнастайнасцю тэатральных жанраў, новымі інтэрпрэтацыямі класікі і смелым эксперыментам калектываў. Аднак гэта толькі пачатак, бо да юбілейнага 20-га форуму рыхтуюцца новыя сюрпрызы і спектаклі, якія абавязкова наведаюць, як і на гэтым культурным тыдні, Лізавета Лапіна і Міхаіл Клешчанка. Традыцыйна ў перыяд вясенніх канікул у сталіцы прайшоў мінскі міжнародны дзіцячы тэатральны форум «Крокі». Фестываль, які ладзіцца раз у 2 гады, сёлета аб'яднаў 170 юных акцёраў. У конкурсе прынялі ўдзел артысты з Расіі і Беларусі. На суд журы прадставілі 12 спектакляў. Гран-пры форуму атрымаў тэатр-студыя «Ракета» з Мінска. За музычную фантазію «Аліса» паводле казак Льюіса Кэрролла. Мне пашанцавала пазнаёміцца з удзельнікамі форума. Я быў у складзе журы, акцёрам, якія выходзілі на сцэну, безумоўна, яшчэ расці і расці. Але тая шчырасць, якую яны перадаюць гледачам, тое цяпло, непадробныя эмоцыі, гэта ні з чым не параўнаць. Прапаную узгадаць атмасферу фестывалю вачыма нашай здымачнай групы. Форум «Крокі» распачаўся ўрачыстым канцэртам на сцэне мінскага гарадскога палаца культуры. Для ўдзельнікаў і журы конкурсу падрыхтавалі яркія музычныя нумары і тэатралізаванае шоу, прысвечанае гісторыі тэатральнага мастацтва Беларусі. Першым у конкурсную барацьбу ўступіў мазырскі драматычны тэатр імя Івана Мележа і дзіцячы тэатр «Шторм». Артысты не ў першы раз трапляюць на форум. На 8-м па ліку фестывалі калектыў паказаў спектакль «Яшчарка» – гісторыю Ромео и Джульетты ў антуражы каменнага веку. Очень много там таких есть динамических кусочков, каких-то взаимодействий друг с другом, борьбы постоянной. Ну, мне кажется, это отражает внутренний мир подростков. Они постоянно борются со своими чувствами, с внешним миром. И ребята подхватили эту идею. Ну и, конечно же, самая главная идея – это легенда о любви. И все в этом возрасте испытывают какие-то свои первые чувства. Выступаць першымі даволі складана псіхалагічна. Задаваць тон усяму фестывалю ганаровая місія і ў той жа час вялікая адказнасць. Але, здавалася, артысты з Мазыра забыліся на страх. Я вообще дрожала перед этим всем. Думала, все, забуду слова, все. А потом вышла и просто кайф получила. Потому что главное получать кайф от своей роли. Хореографическая составляющая – это отдельная история. Конечно, были свои проблемы, но у нас очень хороший хореограф Милана Сергеевна. Она нам помогла, все поставила, сказала, что делать, как делать. Учитывала мои физические и ее физические способности. Поэтому все получилось. Программа фестивалю была такой насыщенной, что параллельно спектаклям на вялікай сцэне ў малой зале ішлі рэпетыцыі наступных пастановак. Напрыклад, ад тэатральнай студыі «Бегемот». Наш спектакль называется «Таинственный гиппопотам». Он о прекрасной стране Мираликундии, там, где наши дорогие два друга
точнее, один друг ищет настоящую дружбу, но не понимает, что настоящая дружба уже с ним рядом, и это тот, кто всегда рядом, всегда готов помочь. Тэатральная студыя «Бегемот» – гэта калектыў арганізатара форуму, дзіцячай школы мастацтва нумар 2. Таму выхаванцы школы для фестывалю падрыхтавалі яшчэ адзін спектакль. Это спектакль «Жижи честный». Мы хотели так немножко расширить фестивальную программу в данном случае этого года, вот поэтому мы рассмотрели такой вариант, что можно было бы еще и показать еще один спектакль вне конкурса. 8-й фестываль «Крокі» прайшоў пад знакам сяброўства народаў. Ледзь не палову паказаў склалі пастаноўкі расійскіх калектываў. Упершыню на фестываль завіталі прадстаўнікі сонечнага горада Сочы. Тэатральная студыя «Парафраз» прадставіла гледачу пранізлівы спектакль «Что ж такое мы?». У нас тема такая очень сложная и причем очень актуальна для Минска, как для любого советского города. Как говорят, никто так не страдал в годы войны, как страдали дети. А дети, узники концлагерей, они, наверное, вынесли, не знаю, это невозможно объяснить и понять, как они пережили все вот эти ужасы. Выбираць лепшага з лепшых давялося сябрам прафесійнага журы. 6 традыцыйных номінацый і гран-пры сёлета прысудзілі юным артыстам. Сейчас любительские театры, начиная от детских до любительских театров взрослых, на высоком профессиональном уровне показывают спектакли. И вот это вот культура постановочная, профессионализм – это и было главным критерием. 8-й мінскі міжнародны дзіцячы тэатральны форум «Крокі» пакінуў яркія ўражанні. Адны атрымалі свае пачэсныя ўзнагароды, другія – каштоўны вопыт. Так ці інакш, праз 2 гады у кожнага ёсць шанс узяць рэванш. Добрыя навіны на гэтым тыдні прыляцелі з Бішкека. 3 золата, 3 срэбра і 3 бронзы. Беларуская дэлегацыя заваявала 9 медалёў на першых маладзёжных дельфійскіх гульнях дзяржаў-удзельніц Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Сотні удзельнікаў ад 10 до 25 гадоў, у тым ліку дзеці з інваліднасцю з'ехаліся ў сталіцу Кыргызстана, каб прадэманстраваць сваё майстэрства ў мастацтве і музыцы. Маладыя таленты з нашай краіны удзельнічалі ў 6 намінацыях: фартэпіяна, народныя эстрадныя спевы, выяўленчае дэкаратыўна-прыкладное мастацтва і народны танец. Віншуем прадстаўнікоў Беларусі з поспехам. Мы абавязкова сустрэнемся з пераможцамі ў нашай студыі і узгадаем усе самыя яркія моманты культурнага форуму. На гэтым тыдні сталі вядомыя даты правядзення 35-га міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Сёлета юбілейнае музычнае свята адбудзецца з 16 па 19 ліпеня. Адной з самых яркіх падзей па традыцыі стануць песенныя конкурсы. Па выніках нацыянальнага адбору, які прайшоў у паставах культурнай сталіцы Беларусі 2026, вызначыліся прадстаўнікі краіны. Так, 14-гадовая Елізавета Цупрык з Брэста выступіць на міжнародным дзіцячым музычным конкурсе «Віцебск-2026», а на міжнародным конкурсе выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск» мінчанка Алена Кузняцова. Пра эмоцыі ад выступлення, кампазіцыі, што прынеслі перамогу, а таксама падрыхтоўку да музычнага конкурсу у наступнай размове. Елена, приветствуем вас и поздравляем с успехом. Попасть с первого раза на сцену летнего амфитеатра в Витебске – это большая удача. А в чем видите причину своего успеха? Я человек, который вырос в Витебской области. Конечно, очень любила посещать фестиваль с родными, с близкими. И когда я поступила в университет культуры, я, конечно же, была постоянным зрителем отборов на Славянский базар, где выступали сильнейшие конкурсанты. Я набиралась опыта и, наверное, ждала свои звездные минуты, которая позволила бы мне показать мой творческий потенциал и реализоваться как вокалисту, как артисту. И я рада, что эта возможность на сегодняшний момент, я считаю, мне предоставлена. На сцене национального отбора вы выступили с достаточно, на мой взгляд, сложными композициями, которые раскрыли ваши вокальные данные и ваш артистизм. И говорите, что в Витебске вы ставите еще новую планку, еще выше. Неужели можно выступить еще лучше? Конечно, я старалась на национальном отборе продемонстрировать свой максимум, который готовила со своим преподавателем Татьяной Николаевной Дробышевой. Но, как говорится, нет предела совершенству. Конечно, работы предстоит много. И над самим музыкальным материалом, возможно, это будет другое прочтение. Я оставляла вопрос открытым о репертуаре, но это явно будет что-то, на мой взгляд, грандиозное. По крайней мере, должно быть. Буду стараться готовиться, буду стараться подготавливать костюмы, прокачивать, так сказать, свое мастерство актера, чтобы максимально реализоваться на сцене Славянского базара.
Песни, с которыми вы выступили на национальном отборе, есть ли у них своя личная история? Первая песня «Славянский хит». Это хит Полины Гагариной из 2 композиций. Первая песня — это народная русская песня «Стороной дождь», которая показывает историю славянской девушки, которая объединяет все славянские народы, да, она проживает какую-то историю на славянской земле. А вторая песня — это песня колыбельной, песня Полины Гагариной, с которой она когда-то тоже начинала свою карьеру. Поэтому она нашла во мне душевное отражение, и я решила, что эта песня обязана просто быть на национальном отборе. А вторая композиция Джессики Корниш, которую она написала о сильной, независимой, яркой, харизматичной девушке. Именно в этом году я, услышав эти композиции, поняла, что они должны быть максимально мной сделаны и представлены на национальном отборе. И, собственно, они помогли мне на сегодняшний момент победить и держать заветную награду в руках. Кто поддерживал вас в поставах и кто поедет с вами в Витебск? Конечно, в поставы приехала моя любимая мама, которая поддерживала, помогала мне с костюмами. Я ей безмерно благодарна за то, что она меня смогла поддержать, и уверена, что она поддержит меня в Витебске. Первые эмоции у каждого победителя — это эйфория. Но вот только потом, спустя какое-то время, ты начинаешь понимать, что ведь на тебе лежит ответственность представлять всю страну на юбилейном фестивале «Славянский базар». Наверное, уже момент какого-то волнения наступал, когда на национальном отборе объявляли оценки для всех участников, но не объявили общий результат. Я уже стояла там, что-то подсчитывала, но в какой-то момент остановила себя, потому что волнение уже настолько зашкаливало. И когда назвали именно мое имя, волнение вот это, которое нарастало, оно переросло в радость, в чувство эйфории, в чувство восторга. Моментально выросла новая цель, нарисовался новый план работы. Хочется показать свой максимум на сцене «Славянского базара», и я постараюсь это сделать, постараюсь сделать все возможное, что от меня зависит. Пляцоўка культурнага духоўна-асветніцкага цэнтра «Каўчэг» Свята-Елісаветінскага манастыра ў Мінску на гэтым тыдні прымала велікодны праваслаўны фестываль «Радасць». Мерапрыемствы форуму цікавыя не толькі тым, хто ходзіць у храм. Тут гавораць пра тое, што хвалюе кожнага. Пра здароўе, выхаванне дзяцей, сямейныя праблемы і каштоўнасці, пошук радасці і сэнсу жыцця. Сейчас у нас главное событие, что патриарх Кирилл благословил уже. Скоро у нас начнется канонизация великих святых Александра Суворова, нашего великого полководца, который не проиграл ни одной битвы. У межах велікоднага фестывалю ладзіцца шмат музычных выступленняў і кінапаказаў. А для дзяцей падрыхтавана вялікая праграма на інтэрактыўнай пляцоўцы «Райскі сад». Завітаў на прэм'ерны паказ мюзікла «Аліса офлайн» і «Пунцовая кветачка», што прадставіла на прасторах форума «Філармонія для дзяцей і юнацтва» і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Філармонія для дзяцей і юнацтва вельмі мабільны калектыў. Хочаш табе музычная лекцыя, хочаш канцэрт і нават мюзікл з вельмі мабільнымі дэкарацыямі, што можна паставіць яго на любой імправізаванай сцэне. Прэм'ерныя паказы новага мюзікла «Аліса офлайн» і «Пунцовая кветачка» праходзяць на розных пляцоўках. Гэта і родная малая зала імя Рагора Шырмы ў філармоніі і, напрыклад, духоўна-асветніцкі цэнтр «Каўчэг», куды пачалі загадзя збірацца маленькія дарослыя гледачы, каб пабачыць у тым ліку касцюмы і дэкарацыі ад мастака Наталі Одинцовой. Конечно, каждая девочка мечтает быть принцессой и королевой. Она мечтает носить корону, она мечтает носить широкую юбочку, она хочет кружиться вокруг, чтобы все летали, она хочет нравиться этому миру, она хочет радовать. Поэтому, конечно же, каждая королева имеет свой характер, имеет свои отличительные черты. Аўтарамі мюзікла, можна сказаць гучным словам, драматургамі выступаюць самі ўдзельнікі філармоніі для дзяцей і юнацтва Дар'я Вітко і Галіна Сакольнік, якія таксама выконваюць ролі ў пастаноўцы. Дар'я, скажыце, я ведаю, што гэты мюзікл, ён у тым ліку прысвечаны году беларускай жанчыны. Вось у чым гэта праяўляецца? Во-первых, как вы, наверное, заметили, большинство персонажей в нашем спектакле – это женщины. При этом не просто женщины, а королевы. Нават колонка Аліса у ваших руках таксама жаночае імя. Но это совпадение. И наш такой главный посыл, чтобы каждая мама в зале почувствовала себя королевой,
Мама – это, наверное, самая главная королева в жизни каждого человека. Вандроўка Алисы по свете настольных гульни «Спящие королевы» сопровождается инструментальной музыкой, написанной Владимиром Савчиком. Звучат цимбалы, синтезатор, флейта. Владимир Николаевич давно этот спектакль написал, и какое-то время он шел в филармонию, но это было давно, уже где-то лет 20 назад. И несколько лет назад, когда еще Владимир Николаевич был жив, он очень хотел обновить эту постановку, но, к сожалению, не сразу это удалось. И в этом году вот с Дарьей пришла вот такая идея, что все-таки, если делаем новый спектакль, хотелось бы использовать музыку Владимира Николаевича, потому что она всегда очень глубоко проникала в сердца наших зрителей. Она очень, очень трогательная, нежная, такая воздушная какая-то. По сюжете дзяўчынка Алиса жыве ў свеце сторыс, лайкаў і галасавога памочніка. Але аднойчы мама прапановвае ёй адарвацца ад важных спраў у тэлефоне і разабраць старажытны куфар, дзе сярод рэліквій дзяўчынка знаходзіць калоду дзіўных карт з выявай каралеў. Маці раскрывае таямніцу чароўнага каралеўства, і з гэтага часу пачынаюцца прыгоды Алисы па рэальным, віртуальным і казачным светах. Интернет, электронные девайсы, искусственный интеллект уже стали неотъемлемой частью нашей жизни. И, конечно, это нас, взрослых, очень все поглощает. И особенно это поглощает, неокрепшую нервную систему ребенка и подростка. И наша сказка про то, что эти девайсы неплохие, они классные, они здорово помогают нам в жизни, но ничего не заменит живого контакта и человеческих эмоций. Ажываюць у мюзікле не толькі такія персанажы настольных гульні, як каралева, але і пунцовая кветачка, якую па задумцы Ганы Сакольнік увасобіў нечакана бас Дмітрый Гайдукоў. Сярод мужчынскіх персанажаў і садоўнік Іван Кружко, які вымушаны шукаць у каралеўстве сярод дзяцей Алису. Вот как раз, когда я ищу Алису, там такой момент, что иногда вообще девочек нету, Алис, а вчера буквально было человек 10. Просто 10 детей, с каждым надо было... Они же все хотят какой-то контакт, поучаствовать, видя, как кто-то с другого ряда, с другого места контактирует с артистами. И всем хочется. И приходится быстренько, но аккуратно со всеми поставить взаимодействие и выкручиваться из этой ситуации. Спектакль інтэрактыўны, і артысты ўзаемадзейнічаюць з гледачамі. Зноў жа ім дапамагае музыка. Выконваюцца не толькі кампазіцыі, але і падгучваюцца дзеянні персонажаў. Естественно, для нас музыка – это только подспорье. Нам просто проще, когда звучит музыка. Мы понимаем, о чем здесь. Нам не надо говорить, на сколько счетов здесь надо станцевать или здесь надо пройти. Мы просто слышим музыку, и нам просто. Ну и потом, конечно же, в нашем спектакле звучит живая музыка. Такім чынам, мюзікл гатовы навучыць рабіць добрыя справы, нават пунцовую кветачку. Выбачацца, казаць добрыя словы, бо чараўніцтва жыве не ў гаджетах, а ў нашых сэрцах, у чым пераканаліся на гэтым культурным тыдні Алесь Мойскі і Андрей Алексейчык. Сёння каталіцкія вернікі адзначаюць вербную нядзелю. Да аднаго з галоўных свят царкоўнага календара застаецца роўна тыдзень. Таму гэта самы час натхніцца велікоднымі матывамі, якія на гэтым тыдні прадставілі ў Мінскім абласным цэнтры народнай творчасці. На экспазіцыі можна ўбачыць работы 70 майстроў з розных рэгіёнаў краіны. У тым ліку два элементы са спісу гісторыка-культурных каштоўнасцей. Выраб велікодных пальмаў і традыцыю роспісу велікодных яек у пасёлку Сапоцкін на Гродзеншчыне. Галоўны матыў, ідэя – гэта паказаць тыя атрыбуты Вялікдня, якія маюць вось такое вялікае сімвалічнае эстэтычнае значэнне для кожнага жыхара Беларусі. Гэта і велікодныя яйкі, створаныя ў розных тэхніках, і гэта творы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва з выявамі велікодных атрыбутаў. Вясна пачынаецца не толькі ў прыродзе, яна прыходзіць і ў гучанні слова і музыкі. У дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа прайшла музычна-інтэрактыўная праграма «Жавароначкі, прыляціце», падрыхтаваная музычнай капэлай Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. У яе аснове творы беларускіх аўтараў, напоўненыя святлом і дыханнем зямлі, якая абуджаецца. Далучылася да мерапрыемства і наш карэспандэнт Алеся Давідовіч. Капэла Акадэміі навук прапанавала разгадаць арнітаморфны музычны код. Што гэта і як сімволіка птушак увасоблена ў музычных творах, даведаемся падчас імпрэзы.
Лічыцца, што менавіта ад птушак чалавек навучыўся спяваць. Нездарма ў музыцы можна сустрэць так шмат птушыных згадак і наследавання спевам пернатых. Іх вобразы часта сустракаюцца ў песеннай спадчыне беларусаў. На канцэрце слухачы маглі пачуць рэтраспектыву твораў, звязаных с крылатымі. Вся программа посвящена птицам, и как белорусские композиторы по-разному, и в зависимости от того, в какое время это было написано, в какую эпоху, и на чьи стихи, и к кому это обращалось, насколько по-разному одна и та же птица может быть представлена вот в какой-то звуковой сфере. Перад музычна-інтэрактыўнай праграмай госці маглі атрымаць пазнавальную інфармацыю, гістарычныя даведкі. Правяла сустрэчу мастацкі кіраўнік музычнай капелы Галина Цмых. Дело в том, что мы хотим, чтобы наши слушатели, я не могу сказать это слово образовывались, а просто развивались и углубляли свое понимание академической музыки. Конечно, есть такая музыка, которая легко воспринимается, но есть и такая, которая требует знания какого-то предварительного, подготовки. И вот мы взяли вот этот аспект музыкального языка, который связан с интерпретацией слова композитора. Мэтай праекта «Жаваруначкі, прыляціце» альбо «Нашы птушкі» было адкрыць людзям схаваныя сэнсы ў творах, дзе ўзгадваюцца птушкі. Вядома, што ў народнай культуры па-рознаму ставіліся, напрыклад, да вароны і да жаўрука. Оказывается, что у нашай традыцыйнай культуры, а таксама і ў прафесійнай музычнай культуры, вельмі шмат твораў звязаны з рознымі прыроднымі з'явамі. І мы гэта не заўжды як бы асэнсоўваем. Яны ва ўяўленнях нашых продкаў былі нават сакралізаваныя, і кожная з іх азначала нейкі свой сімвал. Гэтыя сімвалы дзейнічаюць на нас дагэтуль. Скажите, а ці можна на скрипцы неяк увасобіць спеў птушак? Да, конечно, можно. Единственное, что я хочу сказать, что я не знаю, как это выразить словами. То есть я, как академический музыкант, который заканчивал Белорусскую государственную академию музыки, нас учили играть по нотам, но читать между строк. Но на практике я пришел к тому, что и ноты особо не важны, и какие-то приемы, которые я исполняю, приемы игры, я это делаю не там по какой-то методичке, а просто потому, что в голове у меня это вот похоже на пение птиц. Госці імпрэзы маглі пачуць, як кампазітары адлюстравалі вобразы розных птушак. Гэта і сокал, і зязюля, нават селезень. Таксама можна было пачуць твор Станіслава Манюшкі, Баўтрук і Цецярук. За кошт таких даволі хуткіх рытмаў, там у меня будзе там бачна, як птушка гэта робіць адразу гэта бачна з першых нотаў у мелодыі, канешне. За кошт рытму. Удзельнікі музычнай капэлы і супрацоўнікі адносна новага аддзела ў Акадэміі навук. Яму толькі 6 гадоў. Унікальнасць калектыва ў тым, што навукоўцы могуць укараняць вынікі даследаванняў у канцэртную практыку. Она состоит как из вокалистов, солистов. Практически каждый в нашем коллективе может исполнять сольные партии. Также капелла состоит из музыкантов. Но в данном случае у нас сейчас пока Святослав Олегович и Светлана Николаевна исполняют фортепианную партию в основном. Музычная капэла плануе працягваць такі фармат і раскажа на імпрэзах не толькі пра рэкі і азёры насякомых, а таксама і пра палацы і сядзібы. А на гэтым культурным тыдні паспрабавалі разгадаць сімволіку птушак у музыцы Алеся Давідовіч і Валерый Казанкоў. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі юбілеямі, спектаклямі і фестывалямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.